І, бачачы натоўпы, ён узышоў на гару, і калі сеў, падышлі да яго вучні яго. І, адкрыўшы вусны свае, стаў іх навучаць, кажучы: «Шчасныя ўбогія духам, бо іх валадарства нябеснае. Шчасныя тыя, што плачуць, бо яны суцешацца. Шчасныя пакорлівыя, бо яны завалодаюць зямлёю. Шчасныя тыя, што прагнуць і смагнуць справядлівасці, бо яны насыцяцца. Шчасныя міласэрныя, бо яны атрымаюць міласэрнасць. Шчасныя чыстыя сэрцам, бо яны Бога ўбачаць. Шчасныя міратворцы, бо іх назавуць сынамі Божымі. Шчасныя, што пераслед церпяць дзеля справядлівасці, бо іх валадарства нябеснае. Шчасныя вы, калі дзеля мяне вас будуць зневажаць і пераследаваць, і ўсякае ліха гаварыць будуць супраць вас, узводзячы паклёп. Радуйцеся і весяліцеся, бо ўзнагарода ваша шчодрая ў небе. Так вось пераследавалі прарокаў, якія да вас жылі. Вы – соль зямлі. А калі соль страціць сілу, то чым пасоліцца? Яна ўжо ні на што больш не прыдатная, як толькі быць выкінутай на двор, каб яе людзі патапталі. Вы – святло свету. Не можа схавацца горад, што размешчаны на гары. Таксама не запальваюць свечкі і не ставяць яе пад пасудзіну, але ставяць на падсвечніку, каб свяціла ўсім, хто ёсць у доме. Так хай свеціць святло вашае на віду ў людзей, каб яны бачылі вашыя добрыя ўчынкі, ды хвалілі Айца вашага, які ў небе. Не думайце, што я прыйшоў парушыць законы прарокаў. Я прыйшоў не парушыць, але выканаць. Бо сапраўды кажу вам, пакуль неба і зямля не прамінуць, ані адна йота, ані адна рыска не зменіцца ў законе, аж пакуль усё не збудзецца. Хто парушыць адно з гэтых прыказанняў найменшых і навучыць так людзей, таго назавуць найменшым у валадарстве нябесным. А хто выканае і навучыць, таго назавуць вялікім у валадарстве нябесным. Бо кажу вам, калі ваша справядлівасць не будзе большай, чым у кніжнікаў і ў фарысеяў, не ўвойдзеце вы ў валадарства нябеснае. Чулі, што сказана было продкам: не забівай, а хто заб'е, будзе асуджаны. А я вам кажу, што той, хто дарэмна гневаецца на брата свайго, будзе асуджаны. А хто скажа брату свайму рака, будзе асуджаны радай. А хто скажа дурны, будзе асуджаны агнём пякельным. І таму, калі панясеш ахвяру сваю на ахвярнік, а там прыпомніш, што брат твой мае нешта супраць цябе, дык пакінь ахвяру тваю каля ахвярніка і ідзі перш пагадзіся з братам тваім, і тады, прыйшоўшы, прынясеш ахвяру тваю. Пагадзіся з супраціўнікам тваім хутчэй, пакуль ты з ім у дарозе, каб выпадкам не аддаў цябе супраціўнік суддзі, а суддзя не аддаў цябе слузе, і каб не быў ты кінуты ў вязніцу. Сапраўды кажу табе, не выйдзеш адтуль, пакуль не аддасі апошняга квадранта.
Чулі, што сказана продкам, не чужалож. А я вам кажу, што кожны, хто глядзіць на жанчыну, прагнучы яе, ужо яе ж чужаложыў у сэрцы сваім. Бо калі тваё правае вока горшыць цябе, вырві яго ды адкінь ад сябе, бо лепш табе, каб згінуў адзін з членаў тваіх, чымся ўсё цела тваё сышло ў пекла. І калі правая твая рука горшыць цябе, адрэж яе ды адкінь ад сябе, бо лепш табе, каб згінуў адзін з членаў тваіх, чымся ўсё цела тваё сышло ў пекла. Сказано таксама, хто пакіне жонку сваю, хай дасць ёй разводны ліст. А я вам кажу, кожны, хто пакідае жонку сваю, акрамя як з прычыны яе распусты, выстаўляе яе на чужалоства. І той, хто жэніцца з ёю, чужаложыць. Чулі яшчэ аб тым, што было сказана продкам: не парушай прысягі, але выконвай сваю прысягу перад Господам. А я кажу вам, каб вы зусім не прысягалі, ані небам, бо яно ёсць пасад Божий, ані зямлёю, бо яна падножжа ног яго, ані Єрусалімам, бо ён горад вялікага валадара, ані таксама сваёй галавой не прысягай, бо ты не можаш аніводнага воласа зрабіць белым або чорным. Хай жа тады слова вашае будзе так, так, не, не, а што звыш таго, гэта ад злога. Чулі вы, што сказана было вока за вока, зуб за зуб. А я кажу вам, не праціўцеся злому. А калі б хто ударыў цябе ў правую шчаку тваю, настаў яму і другую. І таму, хто хоча з табой судзіцца і кашулю тваю ўзяць, аддай яму і плашч. І калі б хто цябе змушаў ісці з ім мілю, ідзі з ім 2. Дай таму, хто просіць у цябе, і не ўхіляйся ад таго, хто жадае ў цябе пазычыць. Чулі вы, што сказана было: любі бліжняга свайго і нянавісць адчувай да ворага твайго. А я кажу вам, любіце ворагаў сваіх, дабраслаўляйце тых, хто праклінае вас, дабро рабіце тым, што ненавідзяць вас, і маліцеся за тых, што крыўдзяць і гоняць вас. Каб сталіся вы сынамі Айца вашага, які ёсць у небе, бо ён чыніць, каб сонца яго ўзыходзіла над добрымі і ліхімі, і дождж пралівае над справядлівымі і несправядлівымі. Калі ж вы любіце тых, што вас любяць, дык што за ўзнагароду будзеце мець? Ці ж і мытнікі не робяць таго? Або калі вітаеце толькі братоў вашых, дык што асаблівага робіце? Ці ж гэтак і пагане не робяць? Дык будьце ж вы дасканалыя, як і Айцец ваш нябесны дасканалы.